Вітаю вас! Сегодня я хочу распавесці, як я упрыгоживаю свой колодеж. Стояло метровое кольцо бетонное тут. Из-за того, что яго адліўка не вельмі якасная и не вельмі роўная, то мне пришлось зрабіць вокруг кольца вот такую окантовку з металлу. Уголок 50-й. Тут робили пазы, выразы, заварвали и так вот огибали вокол. Так мы зрабілі плоскость, как он был ровный. И до яго можно было уже привязываться. И само кольцо, коли укопывали, из-за того, что такие вот были выемки у им неякостные адліўка, и оно троху было под наклоном, нахилено, троху под нахилом было. И тому, коли я уже пачаў рабіць каркас, адразу я прымацаваўся до вось гэтага металлічнай абвязкі, выкарыстоўваючы кровельныя такія самарэзы, замацаваў вось гэты профіль алюмовы. Каб зрабіць каркас вакол кольца, адразу я вырашыў выкарыстоўваць вось такі пластикавы профіль. Гэта ад Вакон. Вось такія зрабіў адмысловыя адтуліны і думаў яго выкарыстоўваць і затым абхінуць вакол. Але атрымалася так, што па-першае, холодно, а па-другое, ён не выдаваў такі радыус, і ён на першай адтуліне зламаўся. Гэты профіль. Я яго пакіну на штосьці іншае. А ў мяне быў уже гадоў з 20, яшчэ пры савецкай уладзе выкарыстоўвались такія падвесныя столі, і ў іх былі вось такія профіля алюмовыя. Яны ляжалі, я іх добра што не здаў на цвет мед, каляровы метал. І ён добра гнецца вакол кольца. Вось яго я і выкарыстоўваў. А каб злавіць уровень, які тут у нас не ўсюды добры, я ставил на дюблегвозді 6х40, подкладывал такие адмысловые подставочки, там шукаў з пластика альбо з чаго іншага. І потым масаваў, правяраў плоскость так, каб яно было по уровню. И у меня атрымалася вось 1, 2, 3, 4, 5. Памер паміж імі 14 сантиметров паміж профилями. Я его вылічваў, калі уже клаў чарапіцу і глядзеў, што і як. Гэты уцепляльнік у меня застаўся з зімы, такі негаручы, я яго абгарнуў кольцо. А потым, калі ўжо пачаў чарапіцай абшываць, устаўляў такія кавалкі уцепляльніка. Ён вельмі танны, я яго набыў, такія кавалачкі, якраз ім добра тут уцепляць колодзеж, каб там не замерзала наша інжынерныя сеткі. Першы раз я крышку, я не ведаю, першы раз рабіў чарапіцу. І тое, што тут трэба было рабіць такі вось 25 мм брусочак класці вось сюды, я не паклаў, таму атрымаўся вось такая шчыліна атрымалася. Але гэта не страшна, для колодзежа гэта не страшна. І каб не было бачна з таго боку кольца, я тут кавалкі чарапіцы наразаў і клаў туды. Падкладаў, і вось так яно выглядае. Гэта я зрабіў першы рад, а тут хацелася паглядзець, якая будзе прыгажосць, другі і трэці рад. Тут будзе таксама. Вось тут мы пусцім плітку, і потым будзем наразаць палову чарапіцы вось так і пускаць яшчэ радочак. Чарапіца даволі добра дасвярдлюецца, таму, напрыклад, вось гэтая чарапіца, тут у мяне вельмі яна замацавалася да верхнія два шрубы, вось я тут сколы пашлі, я замацаваў, яшчэ прасвердляваў чацвёркай сверло перфараторным і замацаваў вось тут у ніжэйшы каркас. І атрымалася дастаткова, мне падабаецца. Тут я пусціў розныя колаты, што не будзе бачна. І тут мы великасці не баімся дажджу. Тут маленькая шчыліна, мы нечым замацуем. Выражым кавалачак і ўсё. Дапамагала нам працаваць вельмі добра і вельмі зручна працаваць вось наша макіта. Сюды мы усталявалі дыск по бетону.
і адразаем тое, што нам не патрэбна, дзе рэжам. Таму што калі мы пачалі мацаваць плітку, не заўжды яна добрая адліўка, і гэтага ўраўня не ўсюды тут яны ёсць. Таму прыходзілася вырезаць сектор і падганяць. Вось такім чынам. Зараз буду абшываць далей і пакажу, што атрымаецца ўжо амаль пры канцы. Вось так выглядае уцяпленне другога і трэцяга рада чарапіцы. Усё шчыльна запіхнуў, каб ніводная кілакалорыя дарма не працягнулася тут, не прасачылася. 4 рады чарапіцы я укладаў як звычайна, а вось апошні рад мне ўжо прыйшлось свердляваць адтуліны і на нержавеючыя шрубы крапіць паміж чарапіцамі, вось гэтыя шчыліны, крапіць уже каркас алюмоўны. За 3 дні працы атрымаўся вось такі прыгожы калодзеж. Можа, дзе ёсць якія хібы, шчыліны, але гэта для нас не столь важна. Так выглядае прывабна. Гэта надзейны керамічны экалагічны матэрыял, кераміка. Мы змаглі выраўняць візуальна калодзеж. Ён стаў роўны, круглы. Рыска прыйшла паглядзець. Все будзе добра. Зараз засталося зрабіць толькі домик зверху. Для гэтага я ўжо падрыхтаваў чарапіцу. Будзем выбіраць і будзем рабіць.